Гінекалагічны корпус Пінскага міжраённага радзільнага дома вяртаецца да сваёй традыцыйнай спецыялізацыі. Асобны двухпавярховы будынак, разлічаны на 74 пацыенткі з рознымі гінекалагічнымі захворваннямі і паталогіямі, апошнія 2 месяцы дзейнічаў як інфекцыйнае аддзяленне. Змяніць профіль прымусіла пандэмія. Увесь гэты час лячэнне тут праходзілі пацыенты з COVID-19. Калісьці падведзены сюды кісларод аказаўся ў сёлетняй эпідсітуацыі вельмі дарэчы. С 8 мая 2020 года гинекологический корпус был перепрофилизирован в инфекционное отделение на 110 коек. Занятость этих коек была в течение этого времени 96%. 28 июня 2020 года был выписан последний пациент. С этого времени началась проводиться дезинфекция. За 2 дня мы провели текущую генеральную обработку всего корпуса. Вчера были взяты смывы, и 1 июля 2020 года гинекологический корпус вернулся в свое направление для оказания медицинской помощи нашим гинекологическим женщинам города Пінска и Пінского района. Да сваёй непасрэднай дзейнасці прыступіла і стацыянарнае аддзяленне Пінскага кожна-венералагічнага дыспансера, разлічанае на 25 ложкаў. На пачатку эпідэміі ў рэгіёне гэта установа адна з першых узяла на сябе назіранні за пацыентамі. Менавіта тут знаходзіліся кантакты першага ўзроўню. Кожно-венерологический диспансер осуществляет дерматовенерологическую помощь пациентам города Пинска, Пинского района, жителям Столина, Лунинца и Ивановского района. С 1 марта 2020 года наш стационар был перепрофилирован в изолятор для контактов первого уровня с пациентами с подтвержденным диагнозом ковид. Насколько человеком было еще? На 35 коек. Загружанасць у гэты перыяд была рознай, ад поўнай да яе адсутнасці ўвогуле. 1 июля 2020 года стационар наш кожно-венерологического диспансера перешел в обычный режим работы для оказания дерматовенерологической помощи пациентам. Акрамя гэтых 2 гарадскіх устаноў аховы здароўя да звыклай дзейнасці перайшло і аддзяленне ранняй медыцынскай рэабілітацыі філіяла Пінскай цэнтральнай бальніцы ў аграгарадку Малоткавічы. Пинский регион в эпидемиологический процесс вступал медленно, поэтому у нас было достаточно времени проанализировать наши риски и провести мероприятия по обеспечению средствами индивидуальной защиты, увеличить количество кислородных точек и провести перепрофилирование коечного фонда. В результате таких маневров 50% всего коечного фонда Пинского здравоохранения было перепрофилировано для лечения пациентов с пневмониями, в том числе и с коронавирусной инфекцией. Со середины июня мы наблюдаем стойкое снижение заболеваемости пневмониями, поэтому было принято решение о возврате некоторых учреждений в обычный режим работы. Па словах пінскіх медыкаў, некалькі тыдняў спатрэбіцца і для прыняцця рашэння аб паступовым вяртанні да сваіх спецыялізацый аддзяленняў Пінскай цэнтральнай бальніцы. Установа з пачатку мая працуе ў рэжыме інфекцыйнага шпіталя, разлічанага на 600 ложкаў. Тым не менш, рэспіраторны этыкет, сацыяльнае дыстанцыраванне і мыццё рук ніхто не адмяняе. Кожнаму варта памятаць пра магчымую рызыку для здароўя і жыцця і паклапаціцца аб сабе і сваіх блізкіх. Тацяна Будгусаім, Алеся Зелянко і Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».